пробита, милость разливает, а наше сердце бы камень той, тишь мы достойны ласки такой, а наше сердце бы камень той, тишь мы достойны ласки такой. Нас твое сердце к себе пригорнуло, стиснуто болем, у слезах тонуло, а наше сердце зваблено у свет, зрывать хотела роскоши цвет, а наше сердце зваблено у свет, зрывать хотела роскоши цвет. Божие сердце кров'ю залито, вянком колючим стернёю оповита. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Твою б нам, Божу, милость познать, гнев свой и пыху каб звоевать. Езу без межаў Твоя до нас милость, в сердце открытым у Твоим змястилась. В нашие сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости той, у нашие сердце, Господи мой, ули хоть бы кроплю милости той. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. З Духом Твоїм. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае жыццё маё. Ахвотна буду складаць ахвяру Табе і буду славіць імя Тваё, бо добрае яно. Гэтымі словамі Святого Пісання пачынаем святую імшу, падчас якой збіраемся каля алтара Пана, каб слухаць Божае Слова, каб, удзельнічаючы у Еўхарыстыі, маглі спажываць хлеб жыцця, які ўмацоўвае нас на шляху да нябеснай Айчыны. Представим Пану Богу наши просьбы, наши интенции. Особливо будем молиться о пласт здоровья, Божие благословенство и потребные ласки для Дмитрия Тумановича. А на початку перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласти на святейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина,
моя вельми вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, будь милосердны да слугаў Тваіх і памнажай у іх дары сваёй ласкі, каб жывой верай, надзеяй і любоўю яны заўсёды верна захоўвалі Твае запаведзі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги Зыходу. У тыя дні обвещено было королю египетскому, что народ утек, и отвернулось сердце фараона и слугаў ягоных от гэтого народа, и сказали они: что мы зрабілі, навошта отпустили израильтянаў, каб яны не працавалі на нас. Фараон забрав свою колесницу и забрал с собою свой народ. Узял 600 лепших колесниц и все египетские колесницы и проводаров над усими ими. Пан учинил жестким сердце фараона, короля египетского, и он погнался за сынами Израиля. Сыны ж Израиля выходили с уснятою рукою и погнались за ими египтяне, все кони, колесницы фараона и вешники, и все войско ягоное. И догнали их коля Пир-Хахерота перед Баал-Цифоном. Калі яны разбили лагерь коля мора. Фараон наблизился, а сыны Израиля узняли вочы свои, убачили, что египтяне идут за ими. Сыны Израиля вельми спалохались и ускликнули до Пана. Яны сказали Моисею: «Ці ж нема гробниц в Египте, что ты привел нас помирать у пустыни? Что это ты зрабил нам, что вывел нас с Египта? Ці ж не тое самое говорили мы Тебе у Египте, кажучи: покинь нас, нехай мы будем працаваць на египтянаў, бо лепш нам быть у неволі у египтянам, чым памерці ў пустыні». Але Моисей сказал народу: «Не бойтесь, стойте и убачите выратаванне от Пана, якое учинить вам сёння, бо египтянаў, якіх вы бачыце сёння, больш не убачыце ніколі. Пан будзе змагацца за вас, а вы будете спокойные». Сказал Пан Моисею: «Чаму ты ускликаешь до меня? Скажи сынам Израиля, нехай выходят, а ты подыми кий свой и протягни руку свою
да мора і падзялі яго, і пайдуць сыны Ізраіля сярод мора па сушы. Я ж зраблю жорсткімі сэрца егіпцян, каб пашлі яны ўслед за імі, і пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калесніцах і вершніках ягоных. І даведаецца егіпцяне, што я пан, калі пакажу славу маю на фараоне і ўсім войску ягоным, на калесніцах і вершніках ягоных. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Коня і вершніка яго скінуў у мора. Пан моя сила і моя песня, Ён стаў маім збаўленнем. Ён мой Бог, яго праслаўляю. Ён Бог айца майго, узвелічу яго. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Пан магутны ў барацьбе, яго імя ўсемагутны. Калясніцы фараона яго войска ён кінуў у мора. Лепшыя звяры ягоныя паканулі ў чырвоным моры. Запяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Бездань іх праглынула, яны сышлі ў глыбіні. Правіца Твоя, Пане, праслаўлена моцаю. Правіца Твоя, Пане, перамагла ворага. Спяваю Пану, бо Ён узвысіўся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Не рабіце сёння жорсткімі сэрцы вашыя, аж слухайце голас Пана. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Macwieja. Хвала Тобі, Пані. У той час некоторые книжники и фарисеи сказали Иисусу: «Наставник, хочем от Тебе убачить знак». Але Он отказал им: «Поколение негодное и распустное шукає знаку, але ніякого знаку не буде дадено йому, апрача знаку Йони пророка. Бо як Йона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син Чоловічий буде у серці землі 3 дні і 3 ночі. Люди з Нінівы устануть на суді супроць гэтага пакалення і асудзяць яго, бо яны пакаяліся дзякуючы прапаведаванню Йоны, а тут большее, чым Йона. Каралева Поўдня устане на суде з гэтым пакаленнем і асудзіць яго, бо яна прыйшла з краю зямлі паслухаць мудрасці Саламона, а тут большее, чым Саламон. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилину. Уміловані у Христі, Пану, брати і сестри, слухаючи Євангелія поводле Матвія, ми
чуем пра спатканне фарысеяў і кніжнікаў з Езусам. Гэта было моцнае процістаянне. Люд просты прымаў навуку Езуса Хрыста ўсім сэрцам. А гэтыя мудрыя, якія ведалі закон, якія зналі святое Пісанне, якія былі правадырамі народу выбранага, яны заўсёды выстаўлялі на выпрабаванне Езуса Хрыста. Не маглі прыняць у сваёй ганарлівасці таго, што Езус Хрыстус – гэта не толькі пасланец Бога, але таксама з'яўляецца Сынам Божым. Езус пацверджваў гэта сваімі цудамі, знакамі, уваскрашэннямі, вылячэннем з розных хваробаў, праз то, як размнажаў хлеб, як хадзіў па вадзе. Фарысеі і кніжнікі гэта ведалі. А ім было недастаткова, патрабавалі іншага знаку. Але Езус на гэта не звяртаў увагі. Ён, карыстаючыся старым запаветам, параўноўвае сябе з Ёнай. Пакаленне нягоднае і распуснае шукае знаку, але ніякага знаку не будзе дадзена яму, апрача знаку Ёны прарока. Бо як Ёна быў у чэраве кіта 3 дні і 3 ночы, так і Сын чалавечы будзе ў сэрцы зямлі 3 дні і 3 ночы. Езус прыпаведаваў сваю смерць, што будзе складзены ў гробе, але на 3-й дзень з мёртвых паўстане. Гэта будзе знакам таго, што ён сапраўдны Месія, што ён той, які прыйшоў адкупіць чалавецтва з няволі граху і д'ябла. Мы таксама ведаем Езуса Хрыста, ведаем ягоную навуку. Можам кожны дзень слухаць Божае Слова і карыстацца са святых сакраментаў. Мы былі ўжо вырваныя з няволі граху праз сакрамент святога хросту. Мы былі паяднаныя з Богам і з'яднаныя так сцісла, што можам удзельнічаць у гэтай Божай любові, у гісторыі збаўлення. Мы праз сакрамент хросту былі адроджаныя да новага жыцця, да жыцця дзяцей Божых. І калі мы будзем блізка Езуса Хрыста, які пакінуў нябёсы, каб стаць адным з нас, мы будзем блізка Божай ласкі, якая нас умацоўвае. Калі ж мы аддаляемся ад Яго, калі мы, можа, таксама шукаем нейкага знаку, каб даказваць праведнасць хрысціянскай веры, мы губляем сябе. Прыкладам моцнай веры для кожнага з нас з'яўляецца Марыя. Яна не патрабавала бегчы да гробу зранку, каб намасціць цела свайго сына. Яна не патрабавала доказу аб'яўлення свайго сына. Яна проста даверылася, паверыла і ведала, што ён сапраўдны Сын Божы, які прыйшоў у гэты свет, каб нас аднавіць да годнасці дзяцей Божых. Удзячная Богу за гэтую ахвяру свайго Сына, а таксама бяручы прыклад на свяцейшай Марыі Панны, просім жа, каб мы былі умацаваныя у адзінай веры, надзеі і любові. Аман.
Удзячныя Пану Богу за атрыманы дар веры, узнясём да Яго нашыя малітвы. Молімся за святога айца і біскупаў, каб Дух Святы дапамагаў ім мудра кіраваць касцёлам. Цябе просім. Молімся за нашу краіну, каб усе яе дзеці жылі ў згодзе і братэрскай любові. Цябе просім. Молімся за святароў, каб даручаную ім сакраментальную уладу выконвалі пабожна і аддана. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у канфлікце з уласным суменнем, каб не заглушалі ягонага голасу, але знайшлі сілы паяднацца з Богам айцом міласэрнасці. Цябе просім. Молімся аб ласцы здароўя, Божае благословенство і патрэбныя ласкі для Дмітрія Тумановича. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб спатканне з Христом у часе святой імшы вучыла нас распазнаваць ягоную волю. Цябе просім. Міласэрны Божа, дзякуем Табе за тое, што Ты нас выслухоўваеш і няспынна адорваеш сваёй любоўю праз Хрыста Пана нашага. С Тобою быть хочу, о Иисус мой, с Тобою мне легче крыш нести свой. Да Тебе удячный спев я посылаю свой. С Тобою быть хочу, Господи мой. С Тобою быть хочу у кожный день, и за Тобой идти нестяшный бытень. Твою присутность чуть, дай мне в душе моей. С Тобою быть хочу, Господи мой. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру прыняў Бог Отец Усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Усемагутний Боже, Ти усі ахвяри старого заповіту замінив одиною досконалою ахвярою. Прийми дари отданих Тобі слугаў, як прийняв дари справедливого Абля і освяти їх, каб тое, що кожний з нас склав на хвалу Твоей величи, послужило усім на збавлення праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. С Духом Твоим, Угору серце. за Пана, Подякуємо Пану Богу нашому. годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, з жывой вераю вызнаём яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакайме яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Успамінаючы смерць і змёртвае паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрэшэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Духом Твоим.
Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, каб ты войшов до мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будь же прославленный, Иису Господи, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, густы сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, густы сокрыты, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягню покорный, в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, густы сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, густы сокрыты, Бога человек. Открий мои очи, каб бачить Иисуса, Его полюбил я, ближей стать имкнуся. Открий мои уши, каб мог Его слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса. Открий мои очи, каб бачить Иисуса, Его полюбил я, ближей стать имкнуся. Открый мои уши, каб мог Его слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса. Молимся, просим Тебе, Божа, да поможи милостиво Твоему народу, які Ты узмацніў найсвяцейшым сакраментам, учыні, каб ён, пакінуўшы старую грахоўнасць, перайшоў да новага жыцця ў цнотах, праз Хрыста Пана нашага. Амен.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутний, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Дякуєм Пану Богу. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. Прагну быть с Тобой, прагну жить с Тобой, прославлять имя Твое святое. Маешь для меня планы дивные, мой Отче, Боже мой. W imieniu Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imieniu Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.